Добрый день, хлопчики и девчонки, садовод-аматор на сувязі. 2 липня 2025 год. Я на Дедовому селищі у садку фундуку. Зараз коротенько пройдуся, покажу вам усе, може кому цікаво. Прийшов я до такої висновы, що усякі парады, які такі агульні для всіх, яны не заўсёды падходзяць. Трэба глядзець за сваім садам, глядзець, нешта пераймаць для кагосьці. І тады будзе ўсё добра. Ну вось глядзіце. 3 тыдні таму былі, конечно, троху такія падсохлыя, але я абрабіў іх эпінам, скором, бо былі троху манілёзныя, типа такой гнілі, цвілі. Ось. І зараз новыя лісткі, якія параслі, яны прыгожыя. Ёсць на што паглядзець. Барселонскі. Адзін, другі. Буду спрабаваць. Ось гэта я буду спрабаваць расціць кустом. Таму, напэўна, на наступны год ён даў такую добрую паганы. Я на наступны год, можа, асноўнае дрэва і выдалю, буду расціць іх. Гэта таксама барселонскі. А вось Касфорд у мяне, канешне, ён нешта быў самы больш паражоны. Я паабрываў усе лісты тыя. Ось, ну, зараз ёсць маленькія, але не вельмі, каб ён так рос. І у меня іх 2 Касфорды, і абодва яны такія. Ось, гэта яшчэ адзін барселонскі, як я і казаў. А вось прыгажун, паглядзіце, які. Гэта маскоўскі ранні. Ось які. Ужо ёсць сігналачкі, такія вялікія, прыгожыя. О, ось здесь 3 штучкі. Яшчэ дзесьці быў. О, і тут арэшак. Ужо ён амаль што не бачна, дзе прышчэпка. Другі год ён, і ўжо закладваў, бачыў, там ёсць і сярожачкі. Пушкінскі, таксама ёсць сігналачка. Таксама быў такі папальны, от бачыце, ўжо ёсць сярожачкі на наступны год. А вось якія прыгожыя лісты ён зараз уже пусціў. Я абрабіў іх эпінам. О, і вужык. Бачыце, што творыцца? Тут яшчэ і вужык паўзеў. О. Вот так вот. Усё жывое. Абрабіў іх эпінам і пачаў яшчэ апрацоўваць, ну, паліваць з гуматам калію. Вот уже другі раз. Трапезундзік. Ён быў зусім. Ему прыйшлося, я уже казаў, мне абрэзаць. Ён рос на 2 такія галіны. Прыйшлося абрэзаць. Ну, зараз такія новыя лісты прыгожыя. Такія бархацістыя, вялікія. Больш, чым ладонь моя. Ось трапезундзік. Акадэмік яблыкаў. Таксама. Вот восенню ім будзе ўжо па 2 гады. Вось гэты барселонскі. Ён ўжо даў сігналачкі. О. Ну, одна, другая. Прыгожыя арэшкі. Сірена таксама была добрая, такая падпальная. Она пасадка мінулага году, 24-го. Ну. Так. І яшма. Думаў, што амаль што згарэла. Але тут у нас дажджы прайшлі. Пайшлі свежыя лісточки. Ось. Каталонскі. Ось яшчэ адзін Касфорд. І таксама нейкі падпалены. Ну, дай Бог, выкарабкаецца. Барселонскі. Ну, новыя лісткі, якія ідуць. Яны ўжо добрыя. Яшчэ адзін барселонскі.
Это было в Филонском, где-то так само сигналочка была. Здесь надо пошукать. Ось. Поглядіть сюди. Так як мої ті посадки минулого года амаль що почали гореть, прийшлося їх прицінити. Ось такі тіні зробив при допомозі ось такої сітки. І у тіньку вони пішли. Гатахалія, академік Яблоко так само, є ще один. Ось. Новые листки. Хай приживается. Тамбовский поздний. Так само в тіньку йому добре. Екатерина, ну, от бедная. Ну таке это и уже некие сережечки. Ну поглядим. Ось. Поливаем потиху. Ось. А это я думал, что он выпадет. Стоял весь сухий, скинул все листья, а лишь тенек, полив, зробили свою справу. И Ивантеевский червоный весь пошли молоденькие листки. Будем сподіватися, что они поспеют. Ну, еще ж час есть. Удачка. Ну, ось такий стан. Покошено. Так, что я ще зробив? Забыл рассказать. На всех вот этих древах я перехилив круги и все засадил сидератами. Ну, в минулом году я садил горчицу. В этом году я вирішив, что посажу овсяно-гороховую сумесь. Ну і трошки так само додав рапса. Ось такі ось круги. Будемо глядіти, як вони капають. Ось така так само. Ось. І все поливається. І ще раз гуматом калію. Станем отсюда. Все, поеду. Уже буду раз 3 тижні здесь. Ну что, у листопаді от этой частки садка буде 2 роки. Як вона тут росте. Ну, мені здається, що і не благо. Нічого собі. Мені, конечно, я вже казав, що у минулом году была помилка, я не зробив полива, така була спекота, 2,5 місяці. Я тут приїжджав, раз на 2 тижні, трохи поливав, але і в колодязі було мало води, і що таке з відра. І тому, конечно, тяжковато прирости, і не всі листя поскидували. Ну а зараз більш-менш виглядає пригоже. Я уже так думаю, что уже на наступный год, коли все, погода не моцна буде, катаклізмів не буде, то глядиш, буде трошки і поболі орешку. Але сигналочки вже є. От на наступний, ну, осінню мені ще треба посадити 1, 2, 3, 4, 5, ще 8 дерев. Ось. І тоді мій садок буде укомплектований. 32 дерева, 4 ряди по 8. 4 на 4, посередині 5. По центральному ряду. Ось така задумка. Усім добра, миру, доброго надвор'я. Привіт з Білорусі.